Я нарадзіўся ў горадзе Сянно, у роддоме города Сянно, але прывезлі мяне туды з вёскі Папоўка, дзе я і жыў потым. Гэта цудоўныя мясціны, возерко, на якім мы купаліся. Гэта хата, якая потым згарэла, дзе можна было просто так ранкам выйсці у сенц. Там, у Папоўцы, застаўся дуб, ён вялізны цяпер. І ён да гэтага часу там расце. Яблыкі, такія яблыкі, якія смачныя. Вода у возеры нейкага асаблівага такога кошту. Зараз даволі часта я бываю там. Раз на год гэта так. Калі я прыязджаю, я заўсёды все-таки сустракаюся. Ёсць мой пляменнік, ёсць пляменніца. І ўсё гэта цалкам радзіма. Это не адно нешта, а вось неяк так все разам.